Прывітанне! Вітаю ўсіх на канале Гарбата з Ангеля. Як ведаеце, тут трэба заварыць сабе гарбатачку, ці каву, ці какаву, бо піва проста ўзяць, стварыць сабе утульненькую атмасферу, прысесці і далучыцца. Сёння, калі шчыра, будзе вельмі сур'ёзны выпуск. Гэта навочна не школьнае сачыненне, як я правяла гэтае лета, а гэта будзе выпуск пра мае ўражанні менавіта ад тых падзеяў у сучаснай Беларусі ад 2020 года да сённяшняга дня, я думаю. Бо я не ведаю, калі выйдзе гэта відэа, напэўна, праз тыдзень, але я не пабаюся назваць гэтыя падзеі беларускай рэвалюцыяй. То бок гэта будзе аб тым ролік, як я перажываю і як перажыла пачатак беларускай рэвалюцыі, што я рабіла, чым я займалася, адкуль і чаму. Праўда, тут не будзе ніякіх там інструкцый, парадаў, меркаванняў аб тым, што трэба рабіць далей, ці як быць, выйсці ці не выйсці, таму што, па-першае, я не палітолог, я не сацыолог, нават не гісторык, нават не журналіст. Таму я баюся, што я вам скажу выйсці заўтра, вось на плошчу, ісці на злабавікоў ці сілавікоў, ці як іх, і вас затрымаюць або паб'юць, нешта горшае, гэта будзе мая віна, я ніколі сабе гэтага не прабачу. Бо калі я скажу, заставайцеся дома, не трэба выхадзіць, і перамены будуць зацягвацца вельмі доўга, і гэта таксама будзе часткова мая віна, што хтосьці паслухаў некую Ангеду. Тым больш, што я не хачу, каб наляцелі гэты каментары, хаця, можа быць, будуць. Адразу я не прэтэндую ні на што, толькі выказаць сваё меркаванне, не болей, і свае ўражанні проста. Тыпу разумнікі з замежа даказваюць, як трэба. Я не такая, я заўсёды стрымліваюся ад ацэнкі, і асабліва ад негатыўнай ацэнкі беларусаў, бо я проста ў захапленні ад таго, ад вашай рэвалюцыі, ад вашай адвагі, ад вашага цярпення, але ў добрым сэнсе, не ў сэнсе хы-хы-хы, мы 26 гадоў трывалі дыктатара, а ў сэнсе рэвалюцыя ідзе даўжэй, чым нам бы хацелася, і нават калі ёсць моманты адчаю, мы не губляем надзеі, мы працягваем змагацца. Гэта таксама важна, і тут сапраўды будзе такі заклік змагацца тым, чым можна. Я разумею, што не кожны ваяр, і не кожны пойдзе там на сутыкненне, ці нават калі рызыка быць затрыманым вельмі вялікая, там дома ці дзеці, ці бацькі сталага ўзросту, ці што, я разумею. Але вось я з замежжа, я зараз патлумачу чаму, таксама старалася рабіць тое, што ў маіх сілах, тое, што ў маіх руках. Калі не хочаце, ці не можаце выйсці, не маеце магчымасці, але хочаце ўзяць пераклад нейкіх навін на замежную мову, або ёсць нейкія грошы і хочаце набываць прадукты для суседнай сям'і, або хочаце маляваць нейкія плакаты, калі ёсць нейкая магчымасць, не здавайцеся і не адчайвайце ад таго, што я не магу выйсці, я не паўнавартасны, таму што ёсць вельмі шмат чаго, нават тым, што вы жывяце сумленным жыццём, так бы мовіць, і не робіце нічога дрэннага, незаконнага, у сэнсе і амаральнага, хутчэй. Гэта ўжо і ёсць уклад. Таму я хачу, каб ведалі, што кожны можа спрычыніцца да добрых пераменаў да лепшага, хутчэй. Па-першае, што я хачу патлумачыць, чаму я не ў Беларусі, чаму Ангеля такая разумная, тут штосьці расказвае, але яна сама ў бяспецы, ў цепле. Па-першае, я не беларуска, я пра гэта казала, і гэта чуваць, і гэта ўсе ведаюць.
І у мяне ніколі, няма і ніколі не было папераў адпаведных, па якіх я магла бы знаходзіцца пастаянна на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. Я не працую ў Беларусі, я калі быў нармалёвы сузвет, так тыпу, да, вірусаў, хваробаў і рэвалюцыі, я прыязджала ў Беларусь даволі рэгулярна, як мінімум, парачку разоў у год я шукала, там час, грошы прыязджала за свой час, так і за свае грошы заўсёды. Мне не плоціць ні Абама, там, ні Маккей, ні там ніхто. Маккей тым больш. Таму што я зараз патлумачу, чаму тым больш. Далей я хацела патрапіць на выбары. Але, па-першае, быў вірус, так, пандэмія нікуды не знікала. Нават калі Лукашенко расказвае дагэтуль, што вірусаў няма, вірус ёсць, коронавірус, і вельмі цяжка было вырвацца. Па-другое, я б магла патэнцыйна на самым пачатку падзею вырвацца. Я б магла пашукаць як-небудзь магчымасць, але я не чакала такіх маштабаў. Я не ведала, што будзе такое развіццё падзеяў. Я гэта зразумела, ведаеце, калі? У той жа самы дзень выбараў, калі выходзілі людзі, так, і казалі, яны расказвалі, як галасавалі за Ціхановскую. Я бачыла, што людзі адкрыта гэта кажуць, і не хаваюць, і там прэса знаходзіцца, журналісты нашы незалежныя, цяпер без акрэдытацыі. Я тады зразумела, што пайшлі пэўныя працэсы, што няма шляху назад. Але ўжо было даволі позна. Потым мы засталіся, вы засталіся ўжо без інтэрнэт, мы збоку так засталіся без камунікацыі з вамі. Я ведала, што нешта там адбываецца, я вельмі хвалявалася. Я адразу выйшла на кантакт з беларусамі, калі 12-го ўжо можна было. І паспрабавала зразумець, што да чаго. Потым, канешне, я была вельмі актыўная. Я заўсёды была вельмі актыўная. Я 10 гадоў, як займаюся беларушчынаў і як таплю заўсею за перамены ў дэмакратычны бок у Беларусі. І таму усе, хто павінен ведаць, мяне ведаў. Я знаёмая была ўжо са спадаром Паўлам Лятушкам, з Маккеем таксама была знаёмая, нават ужывую бачыла, прыязджаў на прэзентацыю, я, здаецца, гэта казала, расказвала пра гэта у іншым роліку. І ў выніку, калі паверыць калегам, у якіх даволі добрая інфармацыя, але я не выдам крыніцы, я патрапіла ў чорны спіс Маккея. Таму я не магу прыехаць, таму што адразу або арыштуюць, або дэпартуюць. Вось такія перспектывы. Краіна для жыцця, для турызму. Я ведала, што я павінна заставацца тут. Мне вельмі хацелася на вуліцу, мне вельмі хацелася прыляцець і выйсці. Але пераканалі ў тым ліку беларускія сябры, якія казалі, што я болей змагу рабіць з інфапрасторы, чым там на вуліцы. Таму што я дзяўчынка невялічкая, метра 60 няма, каб уяўлялі, хто мяне не ведае. Я супраць амапаўца, я думаю, што я б не вельмі верагодна, каб я перамагла, калі шчыра. А мовы я ведаю і адразу ўзялася за валанцёрства ў BuyHelp. Там ідзе дагэтуль, і я ў пачатку, у жніўні, я працавала па 12, прыкладна 10-12 гадзін у дзень. Я перакладала пераважна на іспанскую мову усе гарачыя артыкулы і тэксты, якія выходзілі ў незалежных СМІ. Я перакладала пераважна на іспанскую мову, хаця дапамагала таксама ў групах
англійскай, польскай і французскай моваў. І таксама у самым пачатку, калі зусім не хапала рук, ствараць блог, так, ствараць сайт, гэта Voice of Belarus. І там выкладваем дагэтуль навіны. Я бачыла, што нашы артыкулы нас цытуюць СМІ з усяго свету. Гэта асабліва тады, у пачатку жніўні-верасні, гэта была вельмі значная праца. І дагэтуль значная. Мы робім цяпер свае дайджэсты, мы робім цяпер свае відэа, дзе тлумачым сітуацыю, там падсумаванні кожнага тыдня пратэстаў ці працэсаў, ці што адбываецца, мы ўсё адлюстроўваем на старонцы. Я пакіну у апісанні таксама. З іншага боку, таксама з інфармацыйнай вайной гэта звязана. Я давала даволі шмат інтэрв'ю хішпанамоўным, асабліва СМІ. Мне вельмі часта пісалі, ці тэлілі, кантактаваліся са мной і пыталі, таму што ў мяне дыплом кандыдата навук беларускай філалогіі ў гэтым выпадку. Гэта па беларускай літаратуры, але неістотна, і вялікі досвед у Беларусі. Я прыязджала шмат разоў, я друкавала там свае вершы, у мяне кантакты шмат дзе, гэтага не хаваю. І таму вельмі хацелі ведаць, што я думаю. Я выступала як бы экспертам. Я, канешне, кансультавалася са сваімі беларусамі, але і так, думаю, на ўзроўні, на якім круціліся тады іспанскія СМІ, і маіх ведаў хапала, але гэта вельмі часта вялікае адкрыццё. Я памятаю, што я расказвала проста пра тое, як Лукашенка прыйшоў да ўлады, пра там гэтыя рэферэндумы, рэформы і гэтак далей, і пра выпадкі, які ў 96-м або 2006-м таксама, 2010 годзе, пра закон гэты пра дармаедаў, які там хацелі прымаць, не хацелі. Я рассказывала просто контекст, гістарычны контекст, а журналісты просто ой-ой-ой, хапаліся, там за валасы, ой, якая бяда, які жах. Яны не ведалі нават і палову, так? Я пакіну таксама для тых, хто разумее па-іспанску, я пакіну спасылку на падкаст, да якога вельмі добра падрыхтаваліся маладыя спецыялісткі. Гэта былі дзве дзяўчыны, студэнткі міжнародных адносінаў, здаецца, гэта іх спецыяльнасць. Яны вельмі добра падрыхтаваліся, вельмі трапныя пытанні задавалі. Я там расказваю і пра бела-чырвона-белы сцяг, і пра беларускую мову, і пра беларускае заканадаўства, ці недахоп яго, і пра сучасныя падзеі. Майце на ўвазе, што гэта ў верасні было, я пра верасень там расказваю, але гэта, я думаю, актуальна для іспанцаў асабліва, і для ўсіх, у прынцыпе, хто новы для гэтай тэматыкі, толькі цікавіцца пра Беларусь, цяпер даведвацца пачынае. Я думаю, гэта актуальна дагэтуль па-іспанску, і можна проста ўвайсці. Памятаю, такі выпадак быў, што выйшаў падкаст, і сябар, які працуе ў незалежных СМІ, хацеў рэцэнзію на гэты падкаст зрабіць, і мы абяцалі гэтым дзяўчынам, якія былі вельмі радыя, таму што цяпер папулярызуюць сваю гэтую платформу. Але сябра затрымалі, некалькі сутак пратрымалі ў турме. І таму вельмі затрымаўся гэты падкаст, калі коратка. Не вельмі, але злёгку. Гэта такі выпадак. Па-другое, што я скажу зараз? Я займалася перакладамі, але потым ужо ў пачатку снежня я зацікавілася, таму што таксама быў выклік, таксама быў заклік, і я увайшла у вясну. Я стала валанцёркай вясны, так, праваабарончага цэнтру арганізацыі «Вясна». Ёсць «Вясна 96»,
не рэгістраваная арганізацыя. І што я там рабіла? Я дапамагала з арганізацыйнымі пытаннямі у тым ліку. Я рабіла парачку перакладаў таксама для вясны юрыдычных тэкстаў. Я пачала працаваць у гарачай лініі і адказвала на выклікі ў гарачую лінію, калі кагосьці затрымлівалі ці ў кагосьці былі пытанні, ну там асабліва ўжо юрыдычная парада была патрэбная, таму што гэта ўжо снежань, так, снежань-студзень сёлета. Вось. І таксама пачала, я думаю, што вельмі важнае заданне, што праўда, гэта вельмі важна. Мы арганізоўваем, мы збіраем і сістэматызіруем інфармацыю пра затрыманні, працэсы, іншыя такія справы парушэння правоў чалавека, таму што гэта арганізацыя, якая абараняе менавіта правы чалавека у рэгіёнах, таму што па Мінску было ўсё больш-менш упарадкавана, а вось я цяпер манітарызую некаторыя каналы і вясны і іншыя, ну, напрыклад, СМІ, якія рэгіянальныя, і мы арганізоўваем гэтую інфармацыю, каб яна была, каб потым можна было адправіць у Гагу, напрыклад. Вось такія справы. Я працягваю сваё валанцёрства і ў байхэлп, і ў вясне. І я спадзяюся, што гэта нешта робіць. Я што яшчэ рабіла? Я пісала ўвесь гэты час вершы і тэксты пра рэвалюцыю. І, ну, я не хачу зацягваць гэтае відэа, таму што яно важнае, я хачу, каб глядзелі без праблем. Але хачу выказаць сваё захапленне зноўку усімі, хто працягвае змагацца, усімі, хто вымушаны быў з'ехаць, як мой хлопец. Я пра гэта запішу асобнае відэа. Напэўна, гэта я пакіну таксама спасылку на яго блог «Беларускі урбаніст», таксама «From Amelas». Гэта пра іншую тэматыку ужо, але я пракіну спасылкі на яго таксама. Я не магу сказаць нічога негатыўнага. Я ведаю, што вельмі часта мы губляем цярпенне, можам губляць надзею ў пэўныя моманты, але я ўсё адно веру ў лепшае і нават у найлепшае. І я упэўненая ў вас, я веру ў вас. І хачу сказаць, каб не здаваліся. Я ведаю, што ўсё абавязкова будзе добра. І гэта, вядома, можа зацягвацца крыху або нашмат больш, чым мы ўсе хацелі. Але я даволі упэўненая у тым, што ў нас усё атрымаецца, што мы сустрэнемся і пап'ем гарбатачку у новай вольнай Беларусі. Дзякуй вялікі. Калі ласка, канешне, звяртайце ўвагу на лялькаводскі кубачак, польскае радыё, я падабрала для вас спецыяльна на сённяшняе відэа. Ну, таму паверце, мы сустрэнемся. Дзякуй усім, дапівайце гарбатачку спакойна. І жыве Беларусь!